Зараз, шаноўныя слухачы, вашай увазе радыёспектакль «Насцічка» паводле аднайменнай аповесці пісьменніка Кузьмы Чорнага. Год запісу 1984. Все за стол. За стол, за стол. Добре, что вы тут не забывали ни Настечку, ни яе дядулю, пакуль мяне не было. Дякую вам. Дякую за дружбу с Настечкой, дорогие мои. Дружба — великая справа. Без дружбы человеку тяжко жить. Чуете, девчатки? Я пойду. Я додому. Я пойду. А что это за хлопчик? Я и не зауважила его одразу. Это мой... Я пасля расскажу. Мне здаецца, ён цяпер таким больше не будзе, наш сын. И он побег додому. Это и добро. Нехай побудзе один, подумае, поспокойнее. Ой, девочки! У пакоі на момант усталявалася напружаная цішыня. І амаль кожны перабраў у памяці падзеі апошніх месяцаў. З чаго ж яна пачалася, гэта гісторыя? Была осень, на дворе стояла мокрая, и ветер повевал холодом. Нейк раптам усе пачалі заўважаць высокага старога чалавека. Гэты чалавек хадзіў павольна, быццам аб нечым раздумваючы, цвёрда апіраўся на выгнутую з балатога дубка палку, і заўсёды здавалася, што ён гэта не так сабе ходзіць, а мае нейкую справу. Лоб яго быў высокі, нос орлины и вочы, не глядячы на старость, ясныя. Здавалася, што гэты чалавек добра ведае, што ён варты на свеце. Ён ішоў, даходзіў да якога-небудзь завулка і варочаўся назад, робячы па тратуары сваю праходку. Аднойчы... Ой, сестрычка, адной... Я тебе не чапаюсь, мне нам треба идти. Идите мне что? На тротуары стояли три дзяўчынкі, і каля іх пакручваўся на галоў дзве вышэйшы за кожную з іх хлапчук, гладка, прыгожа адзеты. Ніводнай минуты ён не мог устаять на месцы. Ён круціўся на одной нозе и за кожным поворотом давал у голову которой-нибудь девчинцы пстричку. Идите, я не трымаю. Юлька настроен. Чего вы будете его бояться? Ах, вы не будете меня бояться, не будете. Все штаны брудные. Чакайте. Ой, и тебе. Носа пошла. Так тебе и треба. Теперь будешь памятать. Тримай на толочку, Ваня. А ты... Ах ты шулиха! Почекай. Что ж это ты наробил, а? Что ты робишь? Пусти.
Я кажу, пусти меня. Не рани, ты скажешь свое имя, из якой ты школы, тогда я тебе пущу. Елизавета Сен! А, все. А учится разом с нами. В 20-й школе. Так, у 20-й школе. Добро. Ну, иди, хулиган. Старый черт! А, ты думаешь, я тебя боюсь? ты Почакаешься! Ты хулиган. Стары чалавек доўга стаяў і ківаў галавой, а пасля паволі пайшоў тратуарам, пастукаючы палкай па мокрых асфальтавых плітах. Ось ты дзе жывеш. Добренька. Ну, пачакай цяпер у мяне. Якраз каля таго часу, калі на вуліцах відзён стаў стары чалавек, у 20-й школе, у 5 класе, з'явілася новая вучаніца Настя Закрэўская. Ці як пасля усе ў школе пачалі яе зваць Насцечка. Вучылася яна вельмі добра і таксама, як і ўсе, любіла бегаць па двары на вялікім перапынку, гуляла ва ўсе гульні, яе звонкі голас і смех чуліся заўсёды. Яна мела звычку часта гаварыць: «Ой, девочки!» Ой, девочки, я, здається, заблиталась. Думай, Настечка, думай. Діти, хто зробив приклад? Я зробив, я самый перший зробив. Правильно робить приклад, Настя? Нет, неправильно. Діти, неправильно. Один каже правильно, а другий неправильно. А ти, Настя, роби до конца, як почала. Яна неправильно робить. Яна правильно робить. Неправильно, я вже зробив і ведаю. Я ось вийду за її зроблю, а яна не зробить. Я сама зроблю. Ніколі. Дети, тихо. Что тихо? Яна тільки буде час марно тратить і не зробить. А я зроблю. Сережа, сядь на место. Ты перешкоджаешь Насте и усім. Мишка, дай папірку. Сережа, я тобі зараз загадаю вийти з класу. А що я? Я приклад зробив. Коли зробив, так на що сваволить? Усё. Я так само зробила. Правильно вона зробила. Сережа, правильно Настечка зробила? Конечно, ні. Ну чому-то ні. Тишей. Правильно зробив. Іди і зроби правильно. А на що мені другий раз робити? Я ось у щитку усе зробив. Ну, покажи. Так. А у нас неправильно. Ты думаешь, что ты больше и лепше всех ведаешь, Сережа? Нічого я не думав. Ты неправильно зробил. А Настя зробила правильно. Тишей. А ты, Сережа, самоупевнено зневажив яе і увесь клас. Раю, подумай про своє поводження. Урок скончений. Настя пачала заўважаць, што Серж стаў яе ворагам. Ён стараўся, каб яна адчувала на сябе яго помсту. Неяк Серж стаяў на вуліцы, раздумуючы, куды яму пайсці. Раптам ён убачыў Настю. Якая смелая. Я покажу табе, як зневажаць мяне, Сержа. Я табе покажу, хто лепшы вучань у класе. Даволі таго, што ў школе ішла ад дошкі як гераіня, толькі што не пляскалі табе ў далоні. І настаўніца праз тебе прабірала мяне перад усім класам. Ой, что? Ну, пусти, худенько, хулиган. Куды гэта так хутенька? А пстрычачку мою не хочаш? Почакай. Так выходить ты кожны дзень на поляванне выходишь, а? Почакай, хулиган. Серж
ускінуў вочы ўгару, над ім стаяў той самы высокі стары. Марш адсюль! Серж адляцеў у бок і з-за вугла бачыў, як стары чалавек ішоў за Насцей. І цяжка было ўгадаць, ці гэта яны разам ідуць, ці проста выпадкова сышліся на вуліцы і нават не ведаюць адно аднаго. Ну и нагнал на тебя гэты стары жаху. А что ты бачыў? Ну дива что бачыў. Я вон там стоял. И Настечка гэтая не спалохалася тебе. Где ты гэты шнур узял, а? И что это за стары? Кулькая тут. Яблоки у краме куплял. Чуешь, пытаюся? Адрежь мне половину гэтага шнура. Угу. Хитренький. А что мне будет за гэта? Завтра убачыш, што дам. Завтра? Завтра, не пашкадуеш. І яшчэ, калі ты заўтра ў класе хоць словам абмовішся, што бачыў... Не, ну... Але ж і трос ён тебе. Во, я папярэдзіў. Дай мне кавалак шнура. Столькі хопіць? Хлопіць. Я ведаю, дзе ён жыве. Давай за мной, калі не баішся. Хто? Ты. Я? Ага. Я? Ага. Боюсь. Ходи. Ну, ходзім. Серж ужо ведаў, што ён будзе рабіць. Мішка заўтра будзе расказваць пра яго як пра героя, як пра смельчака, а не як пра баязліўца, якога трэслі за плячо. Ягоны дом. Бачу я, як ён уваходзіў у гэтыя дзверы. А што ты будзеш рабіць? Зараз нацягну шнур у дзвярах. Ты што? А калі ён упадзе? Тут жа лужына. Купаецца. Запомніць мяне. Во, дошчачка. Трухлявая. Доставай-ка. Ягутенька, почитай, давай. Во, достал. Вялікі. Так. Сюды в ушах. А, ушах давай. Готово. Пусти. Пусти, я сам завяжу. Так. Тягни за угол. Сиди тихо там. Тихо. Тихо. Иди. Тихо. Тихо, не белобрысик. Тихо. В окне темно. Малая недзе забавілася. Что ж такое, что яна еще не пришла, а? Ну ось. Это ж треба спотыкнуўся, а? Ай-яй-яй-яй. Стары чалавек пазнаў Сержа, але нічога не сказаў. Ён увайшоў у калідор, дастаў з кішэні ключ, адчыніў дзверы. Дзе ж гэта малая так загулялася? Дзе ж гэта яна дагэтуль? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, усё паліто. Ай, які свавольнік. Як жа так? Трэба чаем гарачым сагрэцца. Так. Ой, косці ломіць. Прылягу, пакуль малая. Чайник кипить. А дядуля? Спить. Ой, гарачий. Як чайник. Дядуля, ты что, захворел? Ой, дядулечка. Где ж ты бавишься, мотель? Ой, дядулечка, файно ж ты зрачкой задачки помогала робить. Что с тобой, дядуля? Это все Серж, это хулиган. Шнур начал, я и повалился. Но ничего не хвалюйся, ну, Настюшка, пройди. Ну, слухай, правда, за тое
якая у мяне радасная сустрэча адбылася сёння. Просто на вуліцы, як разышліся з табой. Знаёмага сустрэў? О, не просто знаёмага. Год тому 20 назад мы разам жылі. Гэта быў тады яшчэ зусім малады хлопец. Ён быў тады як родны мне, як сын. Мы з ім на багатых кулацкіх хутарах шукалі лішняга хлеба. Разам ехалі мы лесам, і на нас напалі бандыты. Мне прыйшлося ратаваць сябра, і мяне ранілі ў нагу. Дык вось чаму ты кульгаеш? Расскажи мне ўсё. Та не, Настечка, мне нешта цяжка цяпер гаварыць. Ой, дзядулечка. Разумееш, раней гэты чалавек мне пісьмы часта пісаў, а апошнія гады неяк так выйшла, што мы не ведалі адзін пра аднаго. І так узрадаваліся, спаткаўшыся. Дзякуй, Настечка. Ён працуе ў гэтым горадзе. Ён гэтымі днямі зойдзе да нас. Вось добра. Ой, дзядулечка, зусім ты захварэў. Мама наша даўно не піша. 10-й дзень. Ты таксама пі чай. Пі чай, Настечка. Дзядуль, ты ложися, а? Дякуй. Ложися. Настечка. Серж быў дужа рады, што адпомсціў старому чалавеку. Ён уяўляў, як горда ўвойдзе заўтра ў клас, з усмешкай паглядаючы на ўсіх, і ўсе будуць глядзець на яго як на героя, які нікога і нічога не баіцца, які за ўсіх лепшы і выдатнейшы. Яму ж заўсёды ўсё ўдавалася дагэтуль. Бацька яго быў вядомы работнік у горадзе, і многа-многа людзей яго ведала. Ён, можна сказаць, працаваў ад цемна да цемна нават і ў выхадныя дні. А калі ў яго была вольная часіна, ён садзіўся ў машыну, браў з сабою сына і выязджаў за горад адпачыць на прыродзе. І пакрысе у хлапчуку укаранілася ўпэўненасць, што ён нейкая выдатная асоба, а ўсе перад ім нічога не варты. Вось і ў гэту раніцу. Сын, поворачивайся хутчэй. Батя, дай 5 рублёў. На что тебе 5 рублёў? Трэба? Не трэба тебе так много. Бать, ну трэба, ну што, шкада сыну. Шкада сыну. Шкада сыну 5 рублёў. Ну перестань. Бать, ну дай. Бать, ну мне трэба, бать. Ну добре, ты не отчитываешься. Возьми. Ну не сгуби. А я поеду сегодня в школу на твоей машине. Да ты не свободничай. Ну иди так, как все дети. Бать, я хочу на машине. Бать. А? Бать. На машине. Пойдь отсюда. Ну добре, скажи шоферу, как подвез. Ура! Я побег! Ух ты! Якая машинка! Молодцы! Пошли в буфет! До первого урока поспели! Да не толпитесь, дети! Хвост тебе яблок! Давай, детка, пивчика. Так. На, Фанечка, на цукерки. Ну, пропусти! Ты решти, Фанечка, решти возьми. Так, мне цукерок, яблок и перников на 5 рублей. По-перше, ее черга. И на что тебе так много? Кольки хочу, гэтульки и купляю. Бач, який герой знайшовся.
Сам коту по пяту распоряжается. Коли захочу. Ведь могу весь гэты буфет купить. Ну, герой. Вовочка, на, вот сок твой, на. Возьми, герой. Мишка, 10 копеек. Мишка, тримай полову. Заслужив, лапшу. Дякую. Глянь, это Настечка. А что я натягне упаковку? Ай, ты мне. Яна ніколи не ходить у буфет. Ну, перепонку проверим. Кто я там? Посмеемся. Пошли. Ой, девочки, я не поспела записать какие задания. Ну, подойди с дёнником сюда до стола. Мишка, Лысик, тягни. Я привязал шнур. Давай. Что такое? А гэта Настя Закревская целыми торбами горох у класс приносить. Настя, гэта так? И наогул я тебя сегодня не познаю. На уроках была неуважливая. И на что ты горох у класс принесла? Гэта я купила суп варить. Тебе мама сказала купить? Не, я сама, моя мама в Москве. Як у Москве? И завсёды ты так. Не, ранее дед все куплял. А теперь я захворел дуже ляжить. Мне треба и купить, и обед зготовать, и аптеку пасти, и яго догледеть. А як я пойду пасля занятка куплять, коли треба одразу домой бегчи? Може, йому хворому що треба? І он же и так кольки годин, покуль я тут один ляжить. А больше у тебя никого нема тут? Нікого нема. Ось дети, а мы ничего не ведали. Я думаю, вы домовитесь, девчатки, допомагать Настечце. Вы не супрать? А чому твоя мама живе не с вами, а в Москве? И она там доучивается. Як это тогда Ой, девочки, моя мама вучилася у заочному інституті, а тепер у її апошній екзамен і диплом. Оборониться і приїде до нас, ми разом будемо. А тата твой де? Мой тат помер, коли я ще зовсім малая була. Я його не пам'ятаю. Откуда ви приїхали сюди? З району приїхали. Там моя мама была наставницей в початковой школе. А там вам добре было? Ой, девочки, мне туда так хочется. Я люблю вёску, бо там родилась и выросла. Там такий лес и такая речка. Мы с мамой так любим лес. А в осень який лес пригожий. На поле мокро, пусто, ветер ходит, а у лесе хвои густо стоять. Зелено, затишно, свежо, и только вверх ветер. Ой, так славно. Так славно. Надо было и жить у своей вёсты, коли там так славно. Побегли, Серж, на перилах проедем. А мама сказала, что як скончить науку, буде просить, каб яе послали у вёску. А кто был твой тата? Мой тата был вязковый наставник, а мама была родом с той самой вёски, куды приехал працаваць мой тата. Яна скончила наставницкие курсы и так само стала наставницей. Пасля народилася я, а тата мой помер, а мама все вучилася и далей, и теперь мне з Москвы пиша, каб я вучилася и книги читала. А мой дед, гэта татаў бацька, ён родом з гэтага самага города. Вось ён и привез мяне сюды, калі моя мама поехала. А дядуля, что ён тут робіць? Ён мяне глядзіць, ён и суп варить, и у печы палить, и на рынок ходить. Ён стары, пенсию атрымлівае. Ой, девочки, учора один хулиган, я пакуль не скажу хто, укинул яго ў ваду, и ён захварэў. Я боюсь, что яго запаление легких. Я доктора до яго позвала. Ой, девочки, чым же я дядуньку буду кормить? А я ведаю, хто з нашай школы яго ў ваду кінуў. І я. Трэба сказаць настаўніцы. Ой, девочки. І няма чаму з гэтага сакрэт рабіць. Гэта Серж. Сёння ж раскажам пра ўсё настаўніцы. Правильно, хопіць яму зазнавацца і хуліганіць. І трэба ўсё не Сержаў бацька прыйшоў дадому з сваёй працы раней, чым звычайна, быў маўклівы, задуменны і нават справамі сваімі не займаўся. Я на улицу. Не ходи никуда.
Сиди дома. Во, мяне хлопцы чакаюць. Я кому говорю? Табе ці гэтай сцяне. Сцяне. Раздевайся. Чаму гэта раздзявайся? Раздевайся. И гляди мне ў вочы. Калі ласка. Тебе хапае смелости глядзець мне ў вочы. А што я такое зрабіў? Ты старога чалавека ў ваду кінуў. Ён цяпер хворы. І яшчэ раз укіну, калі будзе хапаць мяне на вуліцы за каўнер. Я яго не чапаў, ён першы. Ён бараніў ад цябе дзяўчатак. Ага, цераз гэтых дзяўчатак я ў лужу не ўпаў. Я не вінаваты. Ты нікога не паважаеш, акрамя сябе. Не, я сама пайду да таго старога чалавека і пагавару з ім. І калі трэба будзе, я прымушу Сержа папрасіць прабачэння ў яго. І хай папросіць, каб стары чалавек дараваў яму. Не, мой сын зрабіў такую прыкрасць. Гэта тое самае, што я сама пакрыўдзіла чалавека. Да мне проста брыдка і горка. Назаўтра бацька прыйшоў з працы таксама раней. Ён хацеў як найбольш пабыць разам з сынам. Ён выйшаў з ім на вуліцу, і яны пайшлі да чыгуначнага пераезду. І Сержаў бацька падумаў пра сябе, што ён сам вельмі мала апошнімі гадамі аддаваўся вялікай прыемнасці заўважаць тое, як жыве прырода. Ён так быў заняты працай, што дзень за днём ішлі для яго неўзаметку і не заўважыў, як расце Серж. У яго з'явілася адчуванне, што быццам ён страціў нешта добрае і патрэбнае, без чаго нельга яму жыць шчасліва, і гэтае страчанае трэба вярнуць назад. Яму нават стала страшна ад таго, што паміж ім і яго малым няма дружбы. Калі я быў малы, такі як цяпер ты, я любіў такі час, калі блізіцца зіма. Але я і ўсялякі час у годзе любіў таксама. А я зіму люблю. Канькі і санкі. Эх, хутчэй бы... Ведаеш, Серж, Што? мне трэба табе многа чаго расказаць. Ну, раскажы. Ты ж мне ніколі нічога не расказваеш. Не, гэта не тое, што можна за адзін раз расказаць. Я табе многа чаго буду расказваць. Мне была вельмі цікавая маладосць. А што ты рабіў, як быў малады? Раскажы, як ты вучыўся? На выдатна? Я тады не вучыўся. О, то ты, мусіць, і камсамольцам не быў. Бо як гэта, камсамолец? І не вучыўся. Пачакай, тады камсамол толькі што з'явіўся на свеце. Я тады недалёка ад нашага горада у адным вялікім мястэчку служыў парабкам у кулака. І вось у наша мястэчка прыехаў з горада чалавек. Ён быў раней рабочы на заводзе, а тады многа рабочых, якія змагаліся за савецкую ўладу, паехалі ва ўсе куткі Беларусі устанаўляць савецкі лад. Гэты чалавек быў назначаны на тое, каб сабраць хлеб кулакоў для чырвонай арміі. Ну, кулакі не хацелі даваць хлеб, яны ішлі ў банды. А ў нашай воласці было многа лясоў, і самы большы лес за кіламетраў 10 ад мястэчка. Там банда кулакоў і засела. Ух ты! Бандыты нападалі на савецкіх работнікаў і забівалі іх. Прозвішча таго чалавека, пра якога я табе тут гавару, было Закрэўскі. Як? Закрэўскі. І от бандыты вельмі хацелі яго забіць. Мяне тады наша камсамольская арганізацыя назначила памагаць Закрэўскаму. І вось адзін раз Закрэўскі са мною паехаў на далёкія хутары. Нам трэба было праязджаць непадалёку ад таго вялікага лесу, дзе асабліва многа здаралася бандыцкіх нападаў на праезжых. Сонца пачало ўжо сыходзіць к вечару. Нам трэба было паспець яшчэ на самы дальні хутар. Мы ехалі на сялянскай фурманцы. Нас было трое. Закрэўскі, фурман і я. У мяне была вінтоўка, у Закрэўскага рэвальвер, а ў фурмана, ну, вядома, акрамя пугі нічога не было. Дарога пайшла ўгару,
І злева мы ўбачылі малады хвойны лес, які цягнуўся ўглыб ад дарогі на некалькі кіламетраў. Канца яго не відаць было. Ох, тут волков много сбирается. Тут увосень их целое сборище. С простым волком приемней споткаться, чем с волком кулацким. Правда. Я, признаться, боюсь тут ездить. Яшчэ напоримся на бандитов. Разумные кажут, что свет трывается на смелых людях. Мы праехалі яшчэ кіламетры два, як раптам убачылі, што з хвойніку выйшаў чалавек. Ён быў невялікага росту, у ботах, шапку ён трымаў у руцэ і абмахваў ёю спацелы твар. О, прывітанне. Прывітанне. Дядь, ось утомился, ідучы, ноги заболели. Может, подвезете крыху, а? Нас и так трое на возе. Коню тяжко будет. А мне тут недалеко. А нам яшчэ далеко. Конь стомленный, дорога тяжкая. Вы дойдете скоро, а нам яшчэ невядома калі заедем. Подвязите, ноги болят. Ага. Тут мы заўважылі, што з зарасніку выйшаў другі чалавек. З зараснікаў выйшла яшчэ трое незнаёмых і пайшлі на перарэз нашай фурманцы. Усе яны былі з карабінамі, а ў ранейшых раптам з'явіліся ў руках рэвальверы. Что ли такое, а? Не хочет подвесить, а? Не хочешь подвести? А ну давай в лес, башлак! Что вы робите? Что вы робите? Что вы хотите, люди? Ты ведаешь, чего я хочу? Я, у кого вы знайшли, забрали 100 пудов законного жита. Чего я хочу? Не зважай ни на что, будь смелы. На что ты мы эту фурманку с собой? Так, а где ж ты ее денешь? По дороге покинешь, днем убачите и здогадаются. Доўга бандыты вялі нас лясной дарогай і прывялі у нейкі лясны хутар. Нас завялі ў склеп. Ну, слухай, начальник, мы вас усіх выпустим. Только напиши акты, что на гэтых хуторах хлеба няма и брать няма чаго. А пасля ты приведешь мне уездного комиссара. Ты его тут забить хочешь? А гэта уже мне ведать, что я с ним зраблю. Ну, а коли замест комиссара, я приведу сюда червоноармейцев. А я пущу пока что только тебе одного. А остатніх тады, коли ты приведешь комиссара. Пусти яго. Ось гэтага хлопчика. Няхай ён приведе комиссара. А я хочу, каб ты... А я с тобой и говорить не хочу. Добро. Посидите, подумайте. Ты на меня не крыўдуй, хлопче, что я так про тебе сказал, что ты комиссара проведешь. Я ведаю, что ты гэтага не зробишь. Але я хотел, каб яны тебе пустили. Ну, лепш жа мне, пожилому человеку, загинуть, як тебе, молодому. Я пожил уже крыху на свете, а ты, можна сказать, еще не спробовал життя. А якое там и життё было тебе, Парубчуку. О, теперь только и жить тебе стало, коли пришла советская влада. Ты теперь человеком будешь. Так прайшло, можа, гадзіны дзве. Бандытаў не чуваць было. Фурман пазіраў праз шчыліну. День близко. На дворе шарить стало. Яны ідуць. Ну? Некая дзяўчына з імі. Где? Вось, гляди. Яна им нешта гаворыць. Тиши, тиши. Сама своими вачыма бачила. Где ты их бачила? За садом при гумне. А колькі іх? Ой, больше як 50. Хлопцы! Хлопцы! Ну, треба утекать! Куди? Куди? Тихо! На болото! Я знаю дорогу! Хлопцы, давай! Болото? Собирайся, быстренько! Только тихо! Дядечка! Тримайте сякеру! Где? Да вось! Вось она! Где? Давай. На дверима! Так. Я не могу никак замка отбить. Ну, разбивайте дверь! Разбивайте! Ну, ой.
Хутчэй! Хутчэй! Бежите за мной! Кто ты такая? Я тут! Я тут служу парачанкой. Я не спала и зауважила, як вас привели. Подкралася до склепа и подслухала, что яны говорять. Я все зрозумела и сказала гэтым бандитам, что за гумном паўсотні чырвонаармейцаў з'явілася. Я все гэта выдумала, каб выратаваць вас. Дякую. Дякую тебе, Катюшка. Ой, а бандиты будут вас ловить. Ай, божечки, а что ж нам робить? А куды ж нам бегче? А что? А это что? Револьвер. Револьвер. Так, показывай, девчинка, у які бок ісці і де тут ближайшая вёска. Трэба зараз перайсці дорогу Так. через невялікі лясок. Так. Ну и там уже открытая, людная мясцовасць. Чужая. Бандиты. Где? Ой, так ховаються за деревом. Так, бачу. Видать, бандиты разбрелись, а теперь по лісі шукаючи нас. Так, треба пробиться силой. Закрылский закрыл меня своими плечима и сказал бегче за им. Мне стало так соромно перед им, что ён, старейший, закрывая меня молодейшего, что я пачаў просить, каб ён дал мне свой револьвер, а сам шел за мною. Слухай, что я тебе скажу. Марш за мной, и каб от тебе больше ни слова не чул. Кричи разом со мной «Ура! Ура!» Мы побегли просто на бандитов. Бег я, хаваючыся за плечи Закрыўскага. Ад нечаканасці бандиты перапалохаліся. Адзін з іх стрэліў нам насустрач, і яны кінуліся ўцякаць. Я ўбачыў, што Закрыўскі раптам пачаў прыпадаць на одну ногу. Мы перабеглі дарогу, і Закрыўскі яшчэ раз стрэліў наўздагон тым двум. Яны недзе схаваліся ў лесе. Закрыўскі застагнаў, неяк адразу абмяк, і я ўбачыў, што ў яго з нагі сачыцца кроў. Ранил, гад, мяне. Я трымаў яго пад плячо, і так мы дайшлі да вёскі. Адтуль мы прыехалі ў мястэчка, і Закрыўскі тады больш як месяц ляжаў у бальніцы. Нага яго асталася крыху папсаванай, і ён на яе накульгаваў. З таго часу мы з ім, сынок, сталі блізкімі людзьмі. Ён мне быў як родны бацька. Я паехаў вучыцца, мы пісалі адзін аднаму пісьмы, а ўлетку я прыязджаў да яго ў госці. У яго быў сын, мой аднагодак. Ён стаў маім блізкім таварышам. Аднойчы Закрыўскі напісаў мне страшную вестку. Яго сын памёр, пакінуўшы маленькую дзяўчынку і маладую жонку. Апошнія гады мы не ведалі адзін пра аднаго нічога. А нядаўна я спаткаў яго тут, на вуліцы. В нашем городе? Так. Ён даў мне свой адрес, а я яму наш. Ух ты. І нешта ён да мяне не заходзіць. Можа, хворы. Завтра выхадны дзень. Завтра я пойду да яго. И я пойду с тобой. Добра. І цябе возьму. Пайшла б і я з вами. Але мне трэба ісці даведацца пра таго чалавека, якога Серж так скрыўдзіў. Ну нічога, я пайду да Закрыўскага другім разам. Мне таксама яго вельмі хочацца пабачыць. Батя, а что стало с той дзяўчынкай, якая тады выратавала вас ад бандытаў? А я тады... Прычым, мама, ты? Ну не перашкаджай. А тая дзяўчынка з фураманам дайшлі да вёскі пазней за нас. Яны не змаглі перайсці занятую бандытамі дарогу. Перад вечарам на тое месца прыехалі чырвонаармейцы, якім я наказаў у мястэчку. Ой, а той фурман, як толькі з'явіўся дадому, пачаў бедаваць, што недзе там застаўся яго конь. А праз некалькі дзён
Чырвонаармейцы прывялі яму яго коня. Мам, ну при чым тут ты? Бацька, а што стала пасля з той дзяўчынай? О, яна засталася знаёмая мне на ўсё жыццё. А цяпер яна дзе? Да ты добра ведаеш. Я? Так, толькі яна цяпер ужо не такая маладая. З таго часу прайшло 2 гадоў. Як же я яе ведаю? Дзе яна? А от яна. Это твоя мама. Настечка Закрыўская апошнім часам пачынала ўсё больш сумаваць без сваёй мамы. Яна вылічвала, колькі яшчэ аставалася дзён, калі мама прыедзе з Москвы. Оставалось яшчэ много часу, і Настечка не могла вытрымаць. Яна скоренько прысядала к столу і пісала маме пісьмо. Так было бадай штодзень. Кожнае пісьмо было кароткае. Калі збіралася пісем 3, Настечка складывала іх у адзін канверт і пасылала ў Москву. Калі захварэў дзед, усё пайшло інакш. Настечка была такая занятая, што ёй не было калі не толькі пісаць маме пісьмы, але нават і сумаваць па ёй. Мама ў Москве устрывожылася і пастаралася ўзяць да самай вясны в отпуск, каб весці сваю навуку дома. Яна і дала тэлеграму Насцічцы, што днямі прыедзе. Дзень быў хмурны, мяккі. Настечка прачнулася рана. Яна паднялася, каб запаліць святло, і заўважыла, што ў кухні гарыць лямпачка. Дзед там нечым займаўся. Ой, а я уже расчухалася. Ой, спи яшчэ рано. Чего тебе рано уставать, матыль, а? А ты чего так рано устал, а? Старому не спится, я выспался. Ты думаешь, я не ведаю, чего ты так рано устал? Я хитрая, я усё ведаю. Ой, дедулечка, я ж бачу, что ты там нешта переставляешь у кухні. Ты наводишь там парадки, каб усё было так, як было тады, калі мама поехала. Ты хочешь, каб мама застала тут ранейшы парадак? Бог, это так и трэба, каб мама не сказала, что мы не ахайники, а? А где тут якія непарадкі? Ну скажи, что не так, як трэба. Я ж на тебе нічога не кажу, матыль ты мой дорогой. Ой, девочки, ён мне нічога не кажа, а сам пайшоў глядзець, што пасля мяне прабіраць трэба. А ну, ходим у пакой. Ну, так... Каб ты мне больше в кухню не ходил. Ты яшчэ хворы. Чаму ты не ляжешь? Ой, я утомился, дай адыхацца. Нядобра ліха на яго, калі да старасці далучыцца хвароба. Мабыць, трэба закурыць лёжку, а? Ой, ты хитрый. Што? А чаму гэта я хитрый? Я ведаю, чаму табе не спалася сёння. Ты гэта не можаш прычакаць, каб скорей ісці на вакзал спаткаць маму. Ой, девочки, а? Ты не зражнеш таму, што я угадала. І табе ўжо няма чаго казаць больш. Так, матыль мой. А нам же яшчэ трэба прыгатавацца, каб усё было гатова к мамінаму прыезду. Ой, девочки, а? Ой, девочки, а мама вельмі любит драники. Давай сёння зробім. Ну, давай. А где Бульба? Наш паровоз вперед лети, в коммуне остановка, другого нет у нас пути, в руках у нас винтовка. Ой, как здається, скорей ти поїзд з мамою приходив, правда? Ой, правда. Ну, я пойду. Дед одевся ў святочны гарнитур и долго крутил перед люстэркам свае сівыя вусы. Ай, нудно неяк чакаць. Няма чаго рабіць. Каб хутчэй той поезд прыходзіў. Настечка, отчини! Настенька! Девочки! Ой, Надюшка! Добрый день.
Ванечка, проходите, девочки, Заходьте, заходьте, мотылі мои, заходьте. Ой, девочки, як добре, що ви прийшли. А то мені нудно було чекати поїзда. Якого поїзда? Моя мама приїжджає. И видите что? И она уже ранее писала, что мой патефон. И она знает, что его сегодня привезет. Ура! А які пластинки? Какие пластинки? Откуда же Настя может ведать, какие пластинки? Васька была лезгинка. Ой, добре. Тоді ми будемо танцювати лезгинку, дівчатки. Дед глядел на девчаток, и славная усмешка заполнила его твар. Усё было на свете добро, и он поправился. Настечка здоровая, веселая и добро вучится, а зараз будет тут дорогий человек, Настина мама. Панечка, Серж с батьком. Ой, девочки. Добрый день. Добрый день. Нарешті я тебе дочакаўся. Чому ж ти дагэтуль не прыходзіў, а я чакаў. Здоров. Здоров, батька. Я рассказал своему Сергею про тое колішняе здарэнне з бандытамі і про вас. Мне он так полюбил вас. Ну и просил, каб я его взял с собой до вас. Сергей, ну ходи сюда, ну трэба ж вам познакомиться. Серж и дядуля ступили один до одного. Сярожавыя вочы спаткаліся з вачыма дядулі. Ой, які жах! Замест таго чалавека, якога ён ужо любіў пасля бацькавых расказаў, Серж убачыў перад сабой ненавіснага яму старога, якому ён так много зрабіў зла. Ну, вот и добра, што мы познаёміліся. Ніколі з ім так не было, каб ён быў такі нясмелы, апускаў вочы ў падлогу. Гэта мусіць пасля таго, што пачуў пра вас з майго расказа. Ну, добра, Сергей, ідзі гуляй з дзяўчатамі. Ага, я пойду. Так, ну, а мы тут сабе посядзім і поговорим. А ведаеш, хто до нас сёння прыязджае? Ну, хто? Ганна, Настечкина мама. Вельмі добра. Ой, я даўно не бачыў яе. Будзе прыемна і радасна спаткацца. Мы ж бачыліся яшчэ тады даўно, калі цяжка жылося. Ох, як я рады, што ўсе мы будзем жыць в адным горадзе. Я пойду на вокзал, а вы тут усе сядите и чакайте. 3 минуты ходы до вокзала и 3 минуты назад. А поезд вось-вось повинен прийти. Тата, ходім додому. Як же я могу прийти додому ў гэты момант? Зараз я ўбачу свайго блізкага чалавека, Насціну маму. З яе сям'ёй, калі яшчэ жыў, быў Насцін бацька, я так дружыў. І цябе таксама нікуды адгэтуль не пушчу. Я пахвалюся блізкім людзям, які ў мяне сын. А вось на дварэ каля дома пачулася гаворка, і Насцечка праз акно ўбачыла, як мама і яе дзед увайшлі ў сені, а іх даганяла нейкая жанчына. Дочушка моя! Якая ж ты девочки, Прабачце, гэта тут жыве стары чалавек з сваёй унучкай, які хварэў праз тое, што ўпаў у ваду. Тут? Гэта я. А чаму вы пытаеце? Вас кінуў у ваду хлопчык? Гэта мой сын. Я пришла попросить у вас прабачэння. Что там? Я поправился уже. И вашей внучце мой... Но... Серафим Иванович. Ну, заходь же, заходь. А тут и Сергей твой, и... Ну, заходь.
Колькі ж год я тебе не бачыў. Серафим Иванович. Ты ж як дачка мне. Ну, чого там. А памятаєш, як ти виратувала нас ад бандитаў, а? Памятаю. Ось ты Васька, вот ты сын так покрывдил. Это я сам я виноват. Девочки! Добрый день, мамочки! Мамочки, ой, девочки, это мои сябровки. О, у іх вялікае сяброўства. Такая у іх дружба, што толькі цешыцца можна, так? Добрый день вам, девчатки. Ой, Костенька. Хоть я вас и первый раз бачу, але уже люблю вас за то, что вы дружите с моей Настечкой. О, Настечка молодец. Яна і вучыцца добра, і весяліцца, і чытае, і гуляе. І такая сталая, і такая гаспадыня была, калі трэба было. Теперь я уже тут, господыня. Коли ласка, все за стол. Девчатки, сядайте. Добро, что вы тут не забывали Настечку и тату. Вам, девчатки, дякую за дружбу с Настечкой. Дружба, мотылі мае, вялікая справа. Без дружбы человеку тяжко жить. Чуете, девчатки? Дружба робіць вялікія справы. Шануйте, дети, дружбу. Это самое дорогое и самое важное, что есть у человека. Вырастайте великие и оберагайте праз усё жыццё дружбу. И ведайте, асабліва моцная павінна быць дружба тая, что устанавливается у маленстве и у молодые годы. Я нагадаю вам, шановныя слухачы, у тэатры беларускага радыё прагучаў радыёспектакль «Настечка» паводле аднайменнай аповесці пісьменніка Кузьмы Чорнага. Аўтар інсцэніроўкі і рэжысёр, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Рыма Маленченка, гукарэжысёр Юрый Букін, гукааператар Тамара Стыдаль, рэдактар Святлана Вавілава. Ролі выконвалі стары чалавек, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ігар Лапцінскі, яго унучка Настечка, артыстка Алена Хрысціч, Серж, артыст Александр Шароў, бацька Сержа, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Барыс Барысёнак. У астатніх ролях былі заняты артысты Беларускага рэспубліканскага тэатра юнага гледача. Год запісу 1984.